Доброй раніцы, мои шановные. Добрый. Мы сегодня будем гулять з вами Long Dark, виконувати замовы гандляра. Так что потиху, потроху будем наближаться до ягоных задач, набывать себе аўтарытэт у ягоных вачах. Ну, адпаведна, рабіць там гэтыя ягоныя замовы, якія нам дазволяць сабраць рэцэпты. Халера, мы тут падмерзлі крыху нават. Штосьці нават па нагавіцах маецца, мяшок са скуры медведя. Ой, выбачайся, так. Штосьці мне бракавала, наколькі я памятаю, дарэчы. Дарэчы, трэба гэтае скінуць кудысьці. А, куды? Давайте сюды. Все равно там у нас засталіся яшчэ гэтыя рыбіны, якія будуць распілаваны ў свой час на гэтую, на пранаду. Вось. Так что такие у нас справы і з левым. Што мы можам тут зараз рабіць, пакуль мы будзем чакаць наступнага сеансу сувязі? У нас дзень. У нас перахалоджанне. А што там у нас на вуліцы робіцца? Чаму у нас перахалоджанне? Дзе гэта я так змерз? Я ўжо не памятаю. Нібы ўсё добра, слухайце. І рыбы хапае. Нічога не бракуе. Я б збегаў бы за акумулятарам у суседнюю лакацыю. Так, давайте паглядзім, што у нас тут ёсць. Дрова гэта я кінуў. Вядома. Так. Ой, сюды хадзі. Вось гэта сюды, а вось гэтыя галіначкі. Кінуць, я кажу, усе. Так, адзін гэты карабок запалак я возьму з сабой. Ліхтар можа ўзяць з сабой, зараз паглядзім. Так, з гэтым зразумела. У нас тут ёсць добра болеспаталяльная. 2 мусіць папіць. Боты, дарэчы, трэба пакласці пакуль што. І каб была нейкая крыніца скуры ў нас яшчэ. Так, тут далей усё няблага. Усё няблага. Гэта нам, дарэчы, трэба з... Вось так. Вось не ведаеце, мне патрэбныя кошкі. Там у нас няма ж ніякіх гор. Вось па якіх трэба будзе скакаць. І багна ніякай няма, а паўкіля ўсё ж такі важыць. Таму без іх пойдзем. І вадзіцца добра. Нож добры стан. Гэта пакуль што добры стан. Так, усё няблага. Ведаеце, інструментаў бракуе. А мне і не патрэбныя гэтыя інструменты ці не? О, містер 8-біт патата, вітаначкі. І табе, добрый дзень, як твоя справа? Апошнім часам ты нейкі нешматслоўны, таму... А дзе я пакінуў інструменты? Вось тут я бачу ножоўка. А цвікадзёр? Но сякеру я з сабой уже давно не цягаю, а вось цвікадзёр куды падзёўся, вось гэта мяне цікавіць. Лёха, вітаначку, так, выйшаў на сушу, уже давно. Яшчэ учора. Так, ось я не разумею, а куды я цвікадзёр падзеў? Я яго скінуў там у хаце недзе, мабыць, дзе мы луталі тканіну. Ці я нешта блытаю. Так, карацей, 30 кілаграмаў, 40 у нас зараз ёсць, калі дадамо яшчэ заплечнік, то у нас будзе адпаведна 45. Усё будзе няблага. Так, о боже, на 20 стрэл, адшмарэць. То можна ісці. Мы нарэшце тут сагрэліся, гэта ўзялі, заплечнік узялі, паліва для ліхтара, во. Сюды. Трэба кудысьці гэта вось сюды ставім. А ліхтар мне патрэбны, каб прайсці праз пячору. Во, узгадаў. Ну і што ты мне тут дастаеш?
Дура. Так. Не падабаецца мне гук ветру зараз. Ну такое, не шматслоўна, а потым як папрэ. Хутчэй бы ўжо. Хутчэй бы яно ўжо паперла, ведаеш, вось кожнай раніцы прачынаешся з нейкай упэўненасцю. Ну, бля, ды навошта мне гэта? Ну, слухай, гульня, май сумленне хоць якое. Пачынаецца завіруха. Не, ну добра, што яна зараз пачалася, бо я б зараз там мерз бы. Добра, давай мы тут яшчэ вось, можа, нейкія фіраны пазбіраем, ды гэтыя яках дровы у наваколлі. Сёння, карацей, будзем лазіць. План на гэты тыдзень такі, што мы будзем бадзяцца па гэтай лакацыі. Вось, вядома, акумулятары паціху будзем выносіць адтуль сюды, бо яны там не патрэбныя дакладна. Там няма што запускаць з іх дапамогаю. Ну, апроч вежы. А вежу, наколькі я памятаю, мы адрамантавалі там. Правда ж? Мы ж рамантавалі там вежу. Трэба будзе спраўдзіць, ці яна працуе. Радыё вежа маецца на ўвазе. Так, усё, вось тут ще. Адпаведна, мы там, калі раптам вежу не адрамантавалі, то пойдзем адрамантуем. Вось, і узяць трэба з сабой, правда, толькі на ўсялякі выпадак правады з засцерагальнікамі. Вось, каб гэта ўсё зрабіць як належна. Ляха, а ты як? О, Вадзім, вітаначкі, як мае справы? Усё добра, дзякуй. Усё добра, справа ідзе, праца працуецца, стрымы стрымяцца. Ось учора гуляліся ў субнаўтыку, другі стрым быў. Вось, сёння працягваем з лондаркам, будзем, карацей, так і стрыміць. Панядзелак, пятніца, субнаўтыка другая. Вось, а ўжо... Так, усё? Я залутаў? А ўжо лондар так і будзе захоўвацца аўторак і чацвер. Вось, вядома, што калі нейкі там дзень не атрымаецца пастрыміць, што часам бывае, то і скіпаецца адпаведна стрым у гэты дзень. Пакуль што такія вось планы. Можна падывіцца ў нататках, які ўжо адрамантаваныя. Ну так, сапраўды. Там жа ж пока... хаця я памятаю, што там быў лічыльнік толькі, там 36 или 37 паказвае адрамантаваныя. А вось на якіх лакацыях, то... невядома. Лёха, дзякуй, добрае надвор'е лепш, чым у гульні. Гэта факт. Мы сёння прачнуліся і, шчыра кажучы, кайфанулі. Бо ані воблачка на небе, сонейка так моцна ззяла, прыемна. Вось нарэшце гэтая, ведаеце, тэмпература, калі 10-13, але летняя тэмпература. Таму што ў гэтыя 10-13 табе не халадно, нават проста ў кашулі нейкай. І ты такі выходзіш і так... праз свае ноздры уцягнеш гэтае паветра і ідзеш да машыны. Прыемненька. Але, як чуеце, мабыць, нос саплівы. Крыху гэтая хвароба справу сваю робіць. О, паглядзіш ты. У нас тут сцішэла. Як мы тут, паўдні у нас ёсць. Ну, то можна ісці, мне падаецца. Зараз я скіну усё, што назбіраў. Вось, і тканіну, і драўніну. І будзем рушыць. Калі раптам уначы, слухайце, будзе ззянне,
то нам бы лепш паразмаўляць з нашым гандляром на яхце, а не бадзяцца, бляха, па мясцовасці. Бо я там думаў, што мы зараз пойдзем, прынесем яшчэ да ночы акумулятор сюды. Халера ясна, бляха, вось што ты будзеш рабіць? Трэба ісці, мабыць, у тыя хацінкі, якія знаходзяцца даволі далёка адсюль. Так, вось тут, мабыць, нідзе я скідаў, правда? Так. Ткань. Адзем. Адзем мы пойдзем у тую хату, дзе у нас рыбацкія гэтыя, там 3, падаецца, ці 2 доступны да луту. Мы там таксама гэтую тканіну паздзіраем. Які 10-13, вы што, персікі, абрыкосы? Ну такі год, 10-13, так, гэта яшчэ цёпла ўначы. У нас напрыканцы мінулага тыдня, гэта быў чацвер, падаецца, ці... Так, чацвер, ноч чацвер. З серады на чацвер у нас было +3. Разумееш? Такая халадрыга, бляха, ты сабе нават не уяўляеш. Я адчыніў акенца, каб праветрыць проста памяшканне. Курва, хвіліна часу, я змерз проста. Так, учора бахнула маланка каля насос помпавай. Вырубіла, дзякуй Богу, і выключылася толькі. Ага. А дзе помпа стаіць? Чакай, гэта дзе? Гэта ў хаце ў цябе? У нас шуткуюць, перезімавалі вясну, ну. Нешта такое. Так, вясна ў гэтым годзе, яна сапраўды халадная. Але, шчыра кажучы, мне падаецца, што лепей, каб штогод была вясна такая прадказальная, бо я памятаю, што недзе там у якім годзе, божух, 16-й, можа, нейкі год, ці 17-й. Памятаю, што было адзін дзень +5, на наступны дзень ужо 24. Трымалася так 3 дні, падаецца, надвор'е. І потым зноўку +7. Ну да ёб твою мать, ну. Гэта што такое? Як вось у такіх умовах жыць? А гэтая вясна, яна такая, слухайце, няхай сабе і халодная адносна. Вось, але тым не менш +5, потым +7, потым +10, потым +17, 15, 20. Вось неяк яно так больш лагодна. Ніякіх такіх абрываў няма. І не перакульваецца нічога. Я ўсё здзіўляюся, чаму драпежнікаў няма. Куды яны ўсе падзеліся? Няўжо мы тут проста задамінавалі настолькі моцна, што гульня такая: та саябаў ты, сядзі галодны. Гандляр уже даў асабістае зданне? Ніводнага. Яшчэ ніводнага. Мы выканалі толькі 2 замовы ягоныя. Я думаю, што яшчэ 2 ці 3 трэба выканаць, каб былі асабістыя задачы. Нырымер танкі. Так, помпавая працуе на 6 дамоў, недзе 500 дае, я зразумеў. Але гэта добра, што толькі выключыла і нічога не пагарэла. Бо я памятаю, калісьці ў дзяцінстве спаў у хаце. Вось, і маланка проста ляснула недзе каля... Ну, літаральна, ад хаты было, ну, можа, метраў 10. Бляха, капец, выбух, натуральны выбух быў. Просто, бляха, усраўся. Майткі, бляха, коричневые стали. Так, тут у нас вагончик. Але ў вагончику, калі я не памыляюся, ні халера няма з ткані. Так, хаціна гэтая забітая, трус. Так, гэта украінцы аналог шахедов тэставалі. Не, ну гэта ж было, слухай, маё дзяцінства, гэта нулявыя. Калі... Ось я зараз узгадаю, чакай, які гэта быў год. Я не хачу... Я ж толькі што папіў, халера, я гэта тригернуў.
Ой, мы туды пераехалі ў гэтую хату. Ой, перасяліліся. Дай. Гэта трэба драць ножом. Я не хочу ножом карыстацца. Зараз. Это будет 98 год, во. 99-98 год. Там, ведаеш, да шахедаў было. Сраць і сраць. Мне падаецца... Так, у той час радыёкіраванне было, бо я рабіў судамадэлі, калі вы раптам не ведалі, я хадзіў на секцыю судамадэлявання. Вось, рабілі караблікі. Я рабіў... Мне больш падабалася рабіць караблікі, якія былі копіямі рэальных караблёў. Вось, але яны былі таксама на радыёкіраванні. Вось, так што, ну, прынамсі, вось гэтыя першыя дронавыя, як бы мовіць, протапрылады мы рабілі. Я нават у гэтых удзельнічаў у спаборніцтвах рэспубліканскіх, памятаю, у Берасці. Паехалі, я там выканаў на хуткасных карабліках. Ну як там, не караблікі, гэта лодка. Лічы з вадкім ахалоджаннем рухавіка. Была са шклопластику зробленая. Вось, я там выканаў нарматыў КМС-а, кандыдата ў майстры спорту. Вось, у мяне у подружка украінка жыве са швейцарцам, калі штось і бачыць на вуліцы, він завжди: «О, українська!» Зброєння українців випробують. Мешкаючи на Швейцарії, подружка завжди всикається з його. А яшчэ і чалавек з гумаром, гэта прыемна. Бо я, калі працую са швейцарцамі, заўсёды гэта, ведаеш, такая латарэя, ці ён будзе адэкватны, ці ён будзе грымзаў нейкаю. Вось, пакуль што лік роўны, 2-2. Што адныя замоўцы ў мяне былі са Швейцарыі адэкватныя, вось як ты кажаш, з гумарам людзі. Вось, а 2 было такія непрыемныя людзі. Так, ну вось яны рыбацкія гэтыя хаціны, добра, вечар ужо. Вось нам ще трэба вось у гэтую хату зайсці як-небудзь. Якая на гэтай вось выспе на востраве гэтым. Там таксама палутаць. Фэй, вітаначкі. Вітаначкі шаноўным. Як твоя справа, Фэй? Я, да рэчы, слухай, Фэй, наконт перакладу Ведзьмара. Вось, я там ужо набліжаюся ў топ-5 чалавек, якія перакладаюць. І ведаеш, што цікава, я заўважыў, зараз на 7-м месцы нейкі Здановіч. Ну, я асабіста не знаёмы з ім. Вось, але ён пабачыў, што я да яго наблізіўся. Вось, і, слухай, пачаў чалавек нешта перакладаць. Вось, гэта вельмі добры знак. Можа, такім чынам нарэшце актывуецца зноўку. Гэта афіцыйны пераклад, бо там засталося 60 тысяч, 70 тысяч перакладных гэтых слоў. Можа, там ужо іншых трошкі падштурхнем, дык усім кагалам даробім нарэшце. Матывацыя, так. Ну, чалавек такі ўбачыў, у яго было 40 700. І я такі перад выходнымі ў пятніцу раблю 40 200. Вось, ён такі... Ну, я не бачу гэта, я вось толькі учора палез зноўку перакладаць. Вось, і бачу, што Здановіч 2 дні запар посціць, і ён там 1500, падаецца, запосціў толькі. Вось, калі што, я ў дзень спрабую, намагаюся 2000 слоў перакладаць. Вось, ну, думаю сабе, ну, можа, трэба за ім, ведаеш, так, пераследаваць яго, тыпу, ён робіць 1500, а мне трэба такое, на 100 менш, каб у яго была матывацыя, каб ён
Так, штосьці я без ежы сюды выйшаў, ну і халера з ім добра. Выйшаў, дык выйшаў. Бо ўжо галодны, там прыйдзем, з'ем мяса якога. Гэта апошні хата, апошняя. Вось, так што можа быць, паглядзім. Можа дайдзем да наступнага зараз, а наступны, падаецца, ауч патата. Вось, дык ён таксама актывізуецца, будзе троху больш перакладаць у дзень. Я паперакладаў, але першае гэта не мой профіль. Не мой таксама. А другое, на ўсё, што хочацца рабіць, не хапае. А, ну гэта праўда, так. Ну, тут факт. З гэтым ужо нічога не паробіш. Хочацца вельмі шмат што зрабіць, але гадзін у сотнях толькі 24. О, мы ўжо крыху перанапружыліся. Так, усё, ніякіх тут шалікаў, коўдыраў ці штосьці падобнае няма. Ну, вось вечар, выдатна. Зараз пакуль дойдзем да нашай хаты. Крыху стомімся. Адпаведна, будзем лягаць спаць. Нам трэба толькі не забыцца, каб і надвор'е паглядзець якое. А, шалець, ну ўсё. Мусіць быць сёння паўночнае зянне. Мы зноўку паразмаўляем з гандляром. Возьмем нашу наступную замову ад яго. Паспрабуем выканаць за сёння. Ну, калі адпаведна будзе такая магчымасць. Так, а сякеру я пакінуў у загадкавым возеры, праўда ж? Праўда. Калі туды вяртацца, гэта трэба вяртацца праз што? Праз цясніну. Так, можна будзе збегаць раптам, што у цясніне яшчэ сабе налупім дроў, калі яны будуць патрэбныя. Так што ўсё добра. Якая ж гульня вялікая, ўжо амаль 1,5 гады пераклад ідзе. Больш. Пататыш, больш. 2 гады было, напрыклад... Не, чакай. Ужо 2 гады. Трэба паглядзець, калі там быў створаны гэты праект. Вось, але падаецца, 2 гады хутка будзе. Ой, за 3 дні вже можна і добратися до завдання. Внич можна 2 торгові сесії вложити. Що? А чого ви одразу не робите замовлення? Дик я роблю ж замовлення. Мені тільки зараз її нема. Ми гэтай ноччу, ну, гульнявой ноччу, ми здали свою другую гэтую замовлення. І зараз чекаємо на наступну. Ось ми рецептик нейкі там атрымалі. Я вже забыўся, які ён. Дароўкі вырвы, дароўкі шановны. А гульня сапраўды проста велічэзная. Колькі там? 2 мільёны 750 тысяч слоў на ўсю гульню. На бягучы момант. Гэта без наступнага DLC, якое выйдзе гэтым летам. «145-й стрим. Малайчынка вырва, божах, ну як у цябе толькі хапае на гэта ўсё?» Ён паказаў пісюн. Вычварэнец. Ты як гэтая курыска адрасціў сабе пісюна на 145 стрымоў. І зараз хвалішся. Discipline and dedication. Як там тебе на працу? Все добре? Все путем? Ідзе сваім шляхом? Так, мы ўжо чырвоныя, курвіска. Я падумаў, што мы, бляха, не патрабуем ежы, ты паглядзі. Як гэтая баба жрэне ў сябе і выкарыстоўвае калорыяў зашмат. О, там лётае. А, ну так, мы там гэты труп, што, дарэчы, не луталі. Дзе крумкачы лётаюць. Рагозіну прыйдзецца зжэрці. У мяне так літовец у зале спытаў, ты пучаў, ты сюды 3 гады ходзіш, тут 2 комплекты візіцёраў змяніліся навокал, тыпу, як так?
Неяк так. Дзяўчынка не супраць і мядзведзя зжэрці. Ну так, ты маеш рацыю. Тут не толькі мядзведзя, і лося. Лёгка. 2 стралы ў вока і да пабачэння. Потым пабачымся на патэльні. Пакуеце ящик трейдера і скрыню абавязкова Аврора. Так, шлёце сігнал. Адразу бяжыце, забірае... А, яго можна адразу. Дзякуй, Вадзім. Я не ведаў. То бок... А я глядзі, як я рабіў той ноч. Я то бок аддаў яму замаўленне, ён узяў. Вось, і я проста паспрабаваў узяць наступную замову. Вось, ён не дае ў такім выпадку. А трэба было збегаць, забраць рэцэпцік. Я зразумеў цябе. Та ты шо? Табе ўсё мала. Як там гэтая дурная песенка была, памятаеце? Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Я ўпэўнены, што тыя, хто нарадзіўся пасля нулявых, нават не чуў яе. Бо гэта нешта з 90-х, правда? А мне ўсё мала. Так, чырвоненька, але я ўжо, мабыць, дайду да гэтага мяса. Выканаўца назаві. Хера сабе ты даеш. Каб яшчэ такіх выканаўцаў. Я ў той час слухаў Сектор Газа і Бон Джові. А ты мне кажаш выканаўца. Я проста памятаю, што як бы гэта, ну вельмі мелодыя была, ну і тэкст такі дурнаваты. У сэнсе таго, што ён чапляўся за галаву, там па радыё крыцілі гэтак далей. Што сабе тут у нас недзе побач бегае? Аленіна нейкая. Можа фарбы, не? Краскі? Акула? О боже. Ты слухай, калі б ты мне гэтае катаванне ўчыніў, я б не ўзгадаў, бо я не памятаю такую выканаўцу, як акула. А на што я ўключаю свет, боже? Вырубай святло, у нас ёсць звышнатуральныя здольнасці. Но мне падаецца, хопіць ужо 87. Збіраць гэта ўсё, правда? Так, зараз галінкі. І ўсё скідай. Так. Выдатна. Што мы маем па факце? Мы па факце маем, што нам трэба легче спаць. Яна. Бокс. Раз. Вось так. На 5 гадзінак. Давай на 5 гадзінак. Не бяры дарагіх замоўленняў, яны нікуды не падзенуцца, яго дзешомы, соль, мука і гэтак далей. Слухайце, а нема? Ззяння нема. Та ёпта. Гэй, гульня, дай. Крыху я не ведаю ззяння, ну ж на дворе было добра. Вай. Што ты рабіць будзеш? Ще ветер нейкі. Зараз у тыктоку ёсць жанр луда мюзік. І там ёсць 2 шэдэўры, адзін з якіх «Дзень да дэпа». І водзіце бабкі. Паводзіце бабкі. Гульня такая, па губам можа даць. Ну так, па вуснах павадзіць. Ну все, чакаем. Там ветер сціх і бляха ззяння не было. Ну,
что я вам скажу? Давай кладемся спать на гадзіну і хадзем тады за акумулятарам. Так, мои улюбленные выводите бабки, бо мои сябры перерабілі гэтую песню под мою профессию. Так, трэба штосьці з'есці і потым ісці. Як там надвор'е добрае? Выдатна. Все, ходім. Правда, холодно, но гэта раніца, так заўсёды. Я крычу, выводьце бабкі, гэты кэш нам ужо не адмыць. Гэй, АМЛ, пячатайце спраўкі. А ЦФО смеецца на балансах нулі. Тематычненько. Специфічненько. Вадим, дзякуй за парады. Дзякуй. Я памятаю, ты ўжо казаў пра гэта, што трэба дробязныя нейкія рабіць. Вось таму першая і другая у нас менавіта былі дробязныя задачкі. Холера, што гэта ажно 3 стрэлкі ўніз мне паказвае. Я што? Я не. Я думаў, што 2 будзе. Паскудства. Текст, не чую адказу. Ты скажи яшчэ, што дэма ад красак адрозніць не можаш, ёб твою мать. Так, з дэма я не памятаю нічога, а вось па красках я памятаю, што надоечы Міністэрства сепультуры рабіла відэа. Памятаеш, можа глядзіш, не глядзіш за чарнухаю, сочыш. Вось ён пра краскі рабіў. Гэта ж беларуская група, гурток, лепей так казаць. Беларускі гурт, які ў 90-е там пісаў гэтыя песні. А што яны пелі, чакай. Ведь ты же не любіш групу Краски, я памятаю. Вось іх такі быў сінгл. А, ведь ты уже взрослый. Вось як ён называўся. Бо ты уже дорослый. Куро, я уже змерз. Ты погляди, якой надвор'е. Фу-фу-фу, я не хочу. Зараз зноўку будзем губляць ХП. Але добра, што зараз ён не ў твар дзьмуе гэты вецер, а ў спіну. Толькі што, калі будзем павяртацца з акумулятарам, будзе цяжкавата, калі ён яшчэ будзе дзьмуць. Такая у нас праца. Так, як мяне заебаў в CML, пізда. Але вкрыпці. Так, Дрымер, я цябе разумею, бо ВРВ менавіта той, хто хутчэй за ўсё цябе і заёбвае. Вожа, квітаначкі! Краскі ніколі не асацыяваліся з Беларусю. Даведаўся пра іх карані толькі ад чарнухі. Я таксама. А адгадаць, чаму, вожачак? Я ўпэўнены ў тым, што апроч Расіі яны ніколі не працавалі на якісьці бок. Яны ж толькі заради рашкі і рабілі свае хіты. І гастралявалі. Дык яны ж зараз працуюць, мне падаецца, у Расіі, не? Чарнуха казаў, там у іх 2 склады зараз ёсць, то бок былая салістка, якая акурат такі з'яўляецца беларускаю, і афіцыйны склад. І абодва, усе яны сядзяць там. Спяваюць па рэстарацыях. Ось і таму падобных мясцінах. Мне мальчик твой не нужен. Жудасць. Вось гэта у нас было, так, дзяцінства, вожак? Вось гэта топ. Такія песні. Просто ашалець. Ну як дзяцінства? Гэта была маладосць хутчэй ужо. Все ж такі падлеткавы ўзрост і вышэй. Хаця ў цябе, можа, ты маладзейшы, падаецца. То, можа, у цябе гэта і было дзяцінства. Так, нам трэба ў нейкую пячору.
схавацца, каб сагрэцца крышачку. Взяць зараз ось так, бо можа выскачыць тут блохасты. Так, ты ўжо дарослы, не любіш гурт Краскі, але смеешся з жартаў пра Бангладеш. Дзяку Богу, бацька мне ўвесь час Скорпіонс і Джудас Пріст і AC/DC ўключаў, так. Не, ну, калі ВРВ у цябе ёсць доступ да тэлебачання, то толькі гэтыя гурты там і былі, мне падаецца. Всялякія кліпчыкі. Там ніхто AC/DC, можа Скорпіонс раз на дзень паказвалі. А мы тут былі? Я не памятаю, каб мы тут былі. Схавай. Так, шкарпети вовняні. А, чакаць, як сагрэемся. Так, чакай, мы яшчэ не рызыку гэтую. Так, у меня батька, прадпрымальнік, там у нас хутка з'явіўся відзік з касетнымі DVD. З DVD, ніхуя сабе. ВРВ, мне DVD з'явіўся, ведаеш калі? Я яго сам сабе ўжо набываў. Пра што ты мне кажаш? Я ўжо працаваў на гэты момант, калі DVD сабе набываў. Прайгравач. Так, у нас была тэрыторыя А, музычна-медыйная платформа для маладых музгуртоў, потым у канцы 90-х гэты праект зачынілі і запусцілі Рослайно. А мы глядзелі, дарэчы, А, я памятаю такі канал, у яго яшчэ быў у шахматным парадку чорна-белы такі лагатып, правда? Ну, такімі кубікамі ці неяк так намаляваны быў. Я бать, там мажор на DVD, ну не кажи вы. Просто, бляха, заможный хлопец. О, рызыка сышла, добра. Зараз мы ще крышачку посядзім тут, каб сагрэцца. Ось пару хвілінак. Можа папі... Ой, 0,66, щось я не подумавши, пайшов сюди без води. Мажори у чаті. Мажори у чаті. Так, хвилинку, я уже забылся там. О боже, блядь, что вы меня пужаете, курыска, я ж подскочил. Вітанки, что там ВРВ, Магнатера, як завсёды. Дякую тобі. Халера, блядь, ледь сердца не стало. Ой, боже, гэта сінамі не давядзе. Богатыры, так, косилки.
Асілкі ў чаце, усім на падлогу. Дзівідзюк дагэтуль працуе. Ну, а што там не працаваць, калі ён няблага зроблены, нават не той, каб выдатна, а няблага, дык будзе круціць. Мусіць круціць. Так, вы напужалі дзеда, так. Я ж кажу, напужалі. Так, давай, дзяўчына, прызвычайвайся да гэтага ўсяго. О, мы яшчэ, слухайце, пазбіраем тут вугельчык. Раз прайшлі, пазбіралі, зараз другі раз пазбіраем. Шыкоўна. Так, скрымак. Так. Трэба, ведаеш, гэта зрабіць. Там ёсць магчымасць... Ой, каб было нарастаючы гэты гук, адзінае, што ўжо тады эфекта гэтага не будзе. Пафасу гэтага, фанаберыстасці. Яна будзе схаваная. Трэба, ведаеце, хлопцы, каб мяне не пужаць, пачынаць з каточку. Вось той, які хрумкаціць нечым там. Вось. Тады не... Я падрыхтаваны буду. Валера, скуль столькі нападала гэтага вугалю? Ля, такая маленькая гэтая шахта. А мы ідзем, збіраем і збіраем усё. А, таму што ў мінулы раз мы не дашлі сюды, вось яно што. Так. Мы ж знайшлі акумулятор каля гэтага пікапа. Таму мы не знайшлі столькі вугалю там. Цішэй. У сэнсе багатыя, ну... Так, LG-шачка. А, LG ты што, у той час, калі ты кажаш, LG гэта топ-кампанія была. А ты ведаў, што LG раней называлася Gold Star? І вось мой першы відзік, які касеты прайграваў магнітныя гэтыя. 25 вугалю, ашалець. Вось, мой першы відзік... Не першы, гэта ўжо быў другі. Першы быў Акай. Акай быў топавы. Я вось так вам скажу, сапраўдная японская якасць. Вось, а ўжо потым мы другі набылі сабе Gold Star быў. Пасля Gold Star у нас быў... Ой, не памятаю, мабыць, LG быў. Так, трэці. У нас было 3 ведзікі за ўвесь час. Так, слухайце, нам трэба будзе заскочыць у шахту, мне падаецца. Бо гэты вецер не зусім прыязны тут. А ведаеце, што я хацеў запытаць, штосьці я не падумаў адразу. У нас жа ж на гэтым заводзе кітабойным, у нас жа ж таксама рацыя мусіць быць дзе-небудзь. Ці на маяку. Рацыя ёсць. Во. Тоба, калі мы захраснем, то трэба ісці будзе на маяк. А не сядзець у кітабойным заводзе, дзе разрабляюць гэтых кітоў. Распалі вагонь, кажа дзяўчына. Халадно, курва. А потым быў музычны канал М1, також спачатку давалі мажлівасць выступу украінскім гуртам, крамбамбулю також круцілі. О, а потым разбабло, гэта ўсё знішчана. І яно ўсё знішчала і ў Беларусі, і ў вас. Пры пораху це все атрымала другое дыханне. Свет ты, блядзіна, што цябе не бачна было. Слухайце, яго б забіць. Бо я хачу вяртацца ў бяспецы, бо я ведаю гэтага ёлупа. Ён
Ён зараз возьме сябе ў рукі, будзе тут быкаваць на нас, калі мы будзем тут ісці з нашым акумулятарам. Ось курва, ты паглядзі, а? Абодва. Трэба адысці ад яго. Тузік. Як там цябе? Блахасты. І вось гэтага трэба знайсці. Ці атрымаецца? Бо ён мяне пачуў, калі я нават на кукішках тут поўз. Ага, ну зразумела. Пака схаваем. Пакуль сюды. Так, трусік, трусік, трусік. У нас, Вадзім, усё было прасцей. У нас у 90-е яшчэ склалі чорныя спісы. Вось, і потым гэты спіс проста пашыраўся. Таму нават калі была якая-некая магчымасць гуртам пра сабе заявіць, то гэта толькі да тае пары, пакуль яны не патрапяць у гэтыя спісы. Вось такая сумная праўда в Беларусі. Так, сюды. 2, 4. Так, там у нас ажно 25 вугалю, нам не трэба тут гэтыя выносіць. Літаральна мы зараз пазбіраем, скінем там каля ўваходу, бо той уваход бліжэй да заводу. Вось, і калі нам спатрэбіцца менавіта на заводзе, то мы будзем ведаць, што шмат вугалю маецца менавіта бліжэй да яго. Шкада, што эхалакацыя не працуе ў печарах. Можна было па гулам абысціся без крыніц святла. Так, а што гэта мы яшчэ не сагрэліся, га? 18. Пакуль што аднаго хопіць. Так, ну, павінна прайсці, дарэчы, тут недалёка да заводу. Адзіны нам можа нашкодзіць толькі медведь, які тут бадзяецца паблізу. Ну і завіруха, вядома. Так, вы паскудства. Просто шкада, украінская музыка ў 90-х развівалася. Бай, пераскоч, падымі калені. Дзякуй. Зараз хвіліначку, я толькі Вадзім дайду да хаты, да сховішча. І за пратэкцыяю разбабла цей імпульс быў знішчаны і замешаны распрадуктам. Ну, давай шчыра, ўсё ж такі не на 100%, правда, ўсё ж такі Акіян Эльзы і іншае. Чакай, хто там яшчэ? Воплі Відаплясава тыя самыя, яны ўсё ж такі ж прабіваліся праз гэтае і не давалі сябе выкупіць. Але тое, пра што ты кажаш, ну, блін, такое жыццё. Так яно складаецца, калі ў цябе побач ёсць такі сусед. Што ты з гэтым зробіш? А, на жаль, тут галоўнае, бачыш, не гэтае, а тое, што нават ва ўмовах высокаадукаванага насельніцтва
Так, выбачаюся, мне там просто написали зараз по гэтым, по працы. Я тут, вядома... Так, літаральна хвіліначку, выбачаюся. Трэба паглядзець, бо там гэта пільна. Гэта было важна. Угу. Ага. Так, нібы добра. Нібы добра. Працягваем. Што я хацеў сказаць? Вось, ва ўмовах таго, што высокаадукаванае насельніцтва, але ўсё роўна, як ты не паглядзі, вось гэта сацыяльная псіхалогія, вось, яна працуе. Яна працуе. Вось, і што ні кажы, не кожнаму далёка, не кожнаму, нават не большасці. Насельніцтва, давай так правільна казаць, все ж таки насельніцтва, яны не цямляць, яны проста ідуць. Ой-ой-ой, вось так вось запиздзеўся і зрабіў памылку. Твою мать, дурень. О. Так. Тут ще поправить. Усё. Выбачаюся з гэтымі, бляха, падскокамі. Так, да чаго гэта я ўсё? Да таго, што нават калі большасць кажа, што так зручней і так лепш, а ты лічыш інакш, о, мы не абшуквалі гэты сейф, цікава. Вось, трэба няўхільна сцежыць сваім думкам, асабліва, калі яны накіраваныя на забеспячэнне культурнай гэтай суцэльнасці нейкай, так, агульнай лініі, ці вось штосьці падобнае. Так, адзін, а штосьці няшмат, гэта толькі другі быў. Ось, мой увогуле, вось прыклад беларускі, прыклад украінскі, ён паказвае, што мабыць, культурныя каштоўнасці, давай так, але казаць, культурныя, сацыяльныя, вось гэтыя нацыянальныя каштоўнасці, яны вышэй за матэрыяльныя. Ну, выбачаюся, але гэта моя думка, можа хтосьці не згодны. Што калі ты ўжо нават забяспечыў сабе мінімальны толькі узровень бяспецы, тыпу ёсць ежа, ёсць дах над галавою, ёсць вада, то ахвяраваць ужо нельга. Проста таму, што гэта наступства мае вельмі сур'ёзна, занадта сур'ёзна. І гэта не нейкая там, ведаеце, высокая культура, ці што там яшчэ можа быць у кагосьці, хто там хацеў бы пасмяяцца над гэтым. Звычайна расейцы гэтак любяць смяяцца з гэтага. Ніхуя, яно працуе па-іншаму. Так. Штосьці мы ў філасофію падаліся. Гэта адзінкі, што выжылі, браты гадзюкіны вымушаны былі
до Росії на заробітки багато виконавців переїхало з США. Вони вижили всупереч, а не завдяки. Правда? Так і ёсць. Так і ёсць. Калі раптам ты ведаеш, у нас ёсць выканаўца, яго зваць Лявон Вольскі. Ён ікона. Я тебе шчыра кажу, ён ужо пражыццёвая ікона. Плюс гурт, у якім ён працаваў, НРМ, гэта таксама кананічны гурт. І ўсе гэтыя вось выканаўцы, якія напісалі па сутнасці народныя песні на бягучы момант, якія выконваюцца абсалютна ўсімі, іх учу, мабыць, кожны беларус. І ведае словы з гэтых песень. Але, як ты кажаш, яны мусілі ездзіць на заработкі. Яны не могуць выжыць за кошт таго, што яны стварылі. Менавіта па гэтых самых наводах. Так, чакай, а там на тым баку быў у мяне хоць які-небудзь акумулятор ці не? Проста мне падаецца, не. Памятаеце, мы калісьці тут знайшлі 8 акумулятараў, а я вось тут скардзіўся, менавіта ў гэтым захаванні, мабыць, я скардзіўся на тое, што зараз іх тут зусім няшмат. Слухайце, сапраўды, так, вось тыя, колькі там, 3, 4, 3, падаецца, акумулятары. І мы ж нічога адсюль не выносілі яшчэ. Там на версіі не можа быць нічога. Вось. Такі ўжо крыж падтрымлівання нацыянальнай культуры, ідэнтычнасці, калі на цябе цісне 3 акумулятары толькі ў нас. Небагата. Зусім небагата. Нашай вады мала. Тут мы, вядома, можам сабе... Так. Па-першае, давай мы гэта збяром. Зараз мы апранем яшчэ заплечнік, каб у нас усё было. Павернись. Вось так, 2 хвілінкі. У Польшчы быў джем, а наш у Росіі на заработкі. Я пра джем нічога не ведаю. Так, заплечнік ёсць. Чаму я б хацеў зараз заплечнік менавіта апрануць? Таму што нам трэба будзе ў завіруху гэту ісці. Па сутнасці нам трэба выходзіць з лакацыі, нам няма чаго тут рабіць. Праўда ж? Так, 46-45 хадзем. Шкада, што мы толькі... А недзе тут была гэтая шафа. Так, яна працуе ці не? Блядь, яна не працуе. Ой. Так, трэба будзе рамантаваць, і тут то бок адзін мінус. У нас застаецца толькі адзін акумулятар на гэтым баку. Ну, гэта кепска, вось што вам скажу. Так, пакуль што з гэтым нічога не зрабіць. Так, я ж спадзяюся, падчас завірухі механіку не мянялі і ніхто не рэспаецца, правда? То бок мы не сустрэнем зараз ні мядзведзя, які мяне больш за ўсё хвалюе. Бля, вот жа яшчэ акумулятар. Тыц. Вось так цябе паставім. Тут ужо не абміну яго. Так, добра, значыцца 2 акумулятара у нас застаецца яшчэ тут да вынасу.
Так, выдатна. Тут мы гэтае не чапаем, просто сыходзім. Распалив огонь, гэта ўжо Меладзе. Так, сапраўды. Константин. Костя. Ці як яго так? Меладзе. Але муспрадукт наш намагаліся рабіць якасны, але рынок дужа вузенькі, без дзяржаўнай пратэкцыі было дужа сумна. Ёй, пані Джем, то польская ядерная зброя, вы шо? Фільм нават пра них ёсць. Серьёзна? Не чуў. Дзіўна, але не чуў. Так, мы ж тут лутали все, правда? Так, мы тут все лутали. Адзінае, што нам прыйдзецца зараз пасядзець, пагрэцца. Бо нас чакае... А мы спаць? Не, спаць не трэба. Так, зараз крыху падмерзнем. Бо нам вяртацца даволі далёка. Так, ну вось ваўчына не вые, значыцца, механіка так і працуе, што падчас завірухі не рэспаюцца жывёлы. Калі ты пазнаў мэту і сэнс гульні, тады ты тут хер памрэш і за 1000 дзён. Не, я не згодны. Па-першае, таму што гэтыя гульні мы яшчэ не бадзяліся па цяжкіх лакацыях. А цяжкія лакацыі — гэта горныя лакацыі. Напрыклад, Попельны каньён, Ціхая рэчка. Мы іх толькі адведалі, так бы мовіць, носа туды паказалі, каб зрабіць задачку, і мы адтуль сышлі. Але я нагадаю, у нас ёсць задача замаляваць мапу, памятаеш, усю на гэтых мапах. І там будзе небяспечна. Небяспечна з нагоды некалькіх. Першае — гэта тое, што можна недзе-небудзь сарвацца, але гэта малаверагодна. А па-другое, праз тое, што на гэтых мапах я мала гуляю, я магу недзе заблукаць, замерзнуць ці штосьці падобнае, то бок не выключана. Разумееш? То бок 1000 дзён — гэта мэта наша, каб здабыць дасягненне. Вось, але ж яна не гарантаваная, што ты не рабі з гэтым. Не скромніше такі, чекай, як це правильно. Не будь такі стіплий, вон. Так. Мы ж тут кинули. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ходим. О, нормалёва, хуткость. Задовольняючая. Вось так. Не, Лёха. Усё можа быць. Я, вядома ж, намагаюся не проста прабегчы, я, вядома, спрабую гуляць больш акуратна, таму што ўсё ж такі розніца ў балансе з той складанасцю, на якой мы гулялі ў мінулых захаваннях, тыпу, як яна там была, сава гэтая намаляваная, так? Пілігрым ці штосьці падобнае. То гэта, ну, не няпрошаны госць. На пілігрыме, калі ты сабе здабываеш топавую вопратку, ты просто бог гэтага свету. Цябе ўжо нічога не стрымае. Спакойна рабі, што хочаш, хадзі, дзе хочаш, спі, дзе хочаш,
Вось, і гэтак далей. На гэтай складанасці трошкі інакш, таму што не кожная пячора нават падыходзіць да таго, каб у ёй спаць можна было. Таму што тэмпературны рэжым у ёй, дарэчы, соль. Соль нам трэба. Каб было добрае надвор'е, няблага было б там на морышча сабраць. Я памятаю, на слупах таксама соль была. Так, сціплы тип. Сціплы. Ведаеш, я калісьці, вывучаючы псіхалогію для сябе, ну, то бок я ж не вучыўся, я толькі чытаў літаратуру і так далей. Я памятаю, што сустрэў характарыстыку сціплага тыпу паводзінак, цікавую з таго боку, што часам людзі паводзяць сябе сціпла менавіта толькі дзеля таго, каб атрымаць больш ухваленняў. Ну, то бок яны такія, як гэта, мімікруюць, ці то як. То бок ухваленне можна ж атрымаць праз тое, што ты шмат зрабіў добрага, правда? А вось як атрымаць яшчэ больш ухваленняў, ты нешта добрае зрабіў, ты такі яшчэ саромеючыся кажаш, то не, ну неправда, гэта трохі не так. Вось. Ой. Это нешта я выйшаў. Так, наступны прыстанак пячора. Вось менавіта сціплыя людзі дзеля гэтага і кажуць, што каб атрымаць яшчэ больш ухваленняў, таму што ён такі ўнутры мужик кажа, я сціплы. Я ведаю, мужик, я таксама. Люблю, калі мяне хваляць. Бачыш, недалюбленыя дзеці, недалюбленае пакаленне. Не даціскалі нас нашыя бацькі у сваіх цёплых абдымках. Дык вось мы хаця б у іншых спрабуем гэта ўсё атрымаць. Так, тут у нас брама, так, нам сюды. Я ведаю, я бачу, што ты ўжо, бляха, голодная чамусьці. Так, тут у нас хата, і там далей, мабыць, будзе ўжо пячора. Вось нешта бачу, ўжо там ззяе. Прабіваецца скрозь гэтую завіруху. Так, ну вады нам яшчэ выстачыць. Пытанне толькі ў тым, ці выстачыць нам... Як, мо ўжо канец дня, слухайце. А мусім ісці, бо ў нас ежы мала, нам трэба дайсці да нашага прыстанку, да нашага сховішча. Та, ну, у них такі стресс ментальны перазваліся сабіраць, што дзякуй Богу, што выжылі. Ну, Вадзім, мне падаецца, гэта ўсё такое сабе. Людзі жылі заўсёды, то бок пры саветах ці не пры саветах, гэта уже так. Стресс, не стресс. Я памятаю, што ў 90-х было цяжка. Памятаю, як мае бацькі атрымлівалі па $80 прыбытку. Ну, типу там 120 і 140, я вже не памятаю, на двоіх у іх было. Вядома, гэта лухта нездаровая. Але... Так, ще один простаночок. Мабуть, ведаєте, що...
мабуть, прийдеться випити гарбатки якої. Давайте каву. Так, і ось давайте берозку. Мы так сабе 200 калорыяў дадалі і яшчэ магчымасць дадалі бегчы. Так, я не гэтыя. Падбяжым, бо цягавітасці ў нас даволі шмат, а вось ад дому мы знаходзімся нашага даволі далёка. Трэба зараз на дарогу выскачыць, каб не згубіцца тут. Ну а там далей ўжо па дарозе, па красі, па расе, як кажуць, даклыбаем да нашага сховішча на паліўнай станцыі. Але ж цэлы дзень слухайце завіруху, такое сабе, мабыць, сёння не будзе ў нас паўночнага ззяння. Калі так, то на наступны дзень трэба будзе зноўку ісці за акумулятарам. І калі раптам усё склеіцца, то мабыць, мы, напэўна, яшчэ зробім сабе, не сабе ў сэнсе, а адрамантуем вежу, каб была задрамантаваная там. Выслаў такі недавно пачуў пра нашае пакаленне эмацыйна зрэлыя дзеці, эмацыйна незрэлых бацькоў. А так. І гэта праўда. Хаця б часткова, але праўда. Бо ведаеш, што самае дзіўнае для мяне, гэта тое, што ўсё жыццё, напрыклад, я ад бацькоў чуў толькі адно, што я мушу ім дапамагаць ва ўсім. З самага дзяцінства. Сена косім, сена памагаем вырушыць, дапамагаем перавозіць, там бульбу капаем бульбу, пасвім кароў, робім, карацей, усю справу гэтую. Па хаце дапамагаеш, прыбіраеш, нават ежу калі-нікалі штосьці там прыгатуеш сабе. А потым вырос неяк, сваё жыццё пачаўшы. З'явіліся мае дзеці, і мае дзеці мне тое самае кажуць, што я ім абавязаны, што я тым абавязан, гэтым абавязан. Вось. Я памятаю, як мой малы мне паяў галаву, што ён хоча хадзіць на футбол. Я кажу, дык у чым праблема, бля, збірай валізу, заплечнік, вось, і шуру, што табе трэба, там займайся, знайдзі трэнера сабе ці штосьці падобнае, бо я ж у футболе, слухай, як у балеце, не разбіраюся. Вось. І ўсё роўна малы мне скагытаў пра гэтае, ну, непэўна, гады 4. Ніяк не мог гэтае прыняць, што такімі рэчамі мусіць сам займацца, а не мяне прасіць. Але я потым толькі звярнуў увагу на гэта неяк, што чамусьці мой малы лічыць, што я яму абавязаны ўсім да яго 18-годдзя. Што б ён не пажадаў, я мушу яму гэта даць. Так, хутка ў нас ужо і ежа-то скончыцца. Так, абсолютно розная площині взаємодії з фотосесії по столку. Так. Ну, розна культурна так, особливості. Не, ну я в житті, де хочу сплю, хочу на полу, хочу в ванном покої, так. Тата террор, так, хочешь гробов, пиздую лес. Шурую гриби, кошик у руки узяв, пойшов. Хочеш м'ясо, на тобі стрельбу, іди упалюй, так?
По факту все так. Не, неправда. Не настолько. Просто, ну, калі так уже казаць пра малога, ён жа ж з дзяцінства па нашай просьбе з маткаю, вось, ён пайшоў на плаванне. І ён, ну, ён не бачыў у гэтым ніякага захаплення, тыпу, нейкага свайго спартыўнага развіцця, бо я яму казаў, што спаборніцтва ён закальваюць твой характар, тыпу, бо ты робіш высілкі на працягу пэўнага перыяду, каб падрыхтавацца да спаборніцтва, потым выступаеш, і вось твой вынік. Як ты правёў гэтую падрыхтоўку, такі ты вынік і атрымаў. Вось. Яно само з неба не падае. А ён казаў, што тыпу яго гэта не вельмі цікавіць, таму што плаванне гэта вось не такое спаборніцтва, як, напрыклад, футбол. Футбол яму падабаўся, таму што ён на кампе гуляўся пастаянна ў гэты футбол. Слухайце, мы ўжо столькі часу правялі на вуліцы падчас завірухі, мне падаецца, мы там змоклі ўшчэнт. Так будзе паглядзець на вопратку сваю. Вось, яшчэ алені. Слухайце, а не звязана ці наяўнасць тут аленяў з тым, што мы ваўкоў выразалі? Так не думаеце? Дык карацей, вось проста ён хацеў кінуць плаванне, так, і займацца чымсьці іншым. То бок футболам. Тата, записывай мяне на футбол, я буду ебаць яго якім Роналду. На што тата казаў: чалавек, ты ходзіш на плаванне, а ён, шчыра кажучы, ходзіць на плаванне з 6 гадоў. Хадзіў, давайте так падкрэслім, хадзіў на плаванне з 6 гадоў. Я вам шчыра скажу, калі ён хадзіў у садочак, ён хварэў 2 разы. Раз на месяц прыблізна. Потым там паўгады адаптацыі, ўсё прайшло, нібы ўсё добра. Так, трэба скінуць зараз гэты акумулятор, які мы цягаем. Вось. Але, пачаўшы хадзіць на плаванне, ён перастаў, літаральна перастаў хварэць. Каб ён раз на год хварэў, гэта было яшчэ, ведаеце, нешта незвычайнае такое. Вось. Я быў задаволены. Вось уявіце сабе хлопца, які ходзіць, вось ён хадзіў да 16годдзя свайго на плаванне, амаль 10 гадоў. Яго, адпаведна, фігура такая мужчынская, то бок у яго і моц была ў руках. Ёсць, дарэчы. Вось. Але ж, ну, яму не цікава гэта было, і ўвесь гэты час ён проста мне паяе мазгі пра тое, што татачка, блядь, патрэбны футбол. Вось ведаеш, што рабі, што хочаш. А футбол патрэбна. Я яму кажу: чуеш ты, дзіцятка? Бачыш вось тэлефон, бачыш вось табе інтэрнэт? Паглядзеў, знайшоў сабе трэнера і пайшоў дамовіўся з ім. І ўжо потым толькі ты перастаеш хадзіць на плаванне. Вось, так што такія справы. Бо ён спачатку хацеў, вядома, кінуць плаванне, а потым ужо запісацца на футбол. То я не, такога не дазваляў яму. Так што у нейкім сэнсе так, я пагаджуся з табой, Лёха. Тата тэрарыст. Тата не даваў хлопцу разгарнуцца. Так, зламаў сыну будучыню, не кажы. Проста аб калена. Проста аб калена зламаў. Зрабіў, прасцеў, зламаў сыну нагу. Не, вы што, нельга так. Ламаць сына пра мяса, гэта тэхаскае быццё, так. Сапраўды. Ну, пакуль у нас тут няма нічога, давай пазбіраем дровы. Чырвоны захад нейкі, не ведаю, будзе, не будзе гэтае ззянне сёння, каб сабе наступную замову зрабіць. Можа, руку? Та ты шо? Шо вы за людзі такія, га?
goddamn freezing. Хаціце верце, хаціце не, але нават раменьчыкам па срацы ніводнага разу не ударыў. Неяк атрымлівалася дамовіцца на руках, усё на словах. Але ўсё ж такі пакаранні былі. Мы практыкавалі з ім усё жыццё, гэта мы ўзялі ў садочку. Вось, у яго была вельмі добрая настаўніца ў садочку. Вось, выдатная, я б сказаў нават. Яна вельмі падабалася мне. І не ў сэнсе як жанчына, як спецыяліст. Вось, і мы саджалі яго на зэдлік. У нас быў у пакоі гэтым, вось, прыхожай, куды ты заходзіш, уваходная група. Стаяў зэдлік, на якім там звычайна абутак адбываецца. Вось, і мы яго саджалі проста і не давалі сыходзіць, калі ён вінаваты быў у чымсьці. Каб вы ведалі, як гэта дзіцяці еўшыць, гэта проста ашалець. Каб вы бачылі гэтыя соплі, енкі, жудасна. А гэта проста пасадзіць на зэдлік. Не на грэчку ў кут паставіць, на калені, не абрабіць яму сраку скураным раменьчыкам, каб яно палала да раніцы хаця б. Не, просто пасадзіць на зэдлік і сказаць, што ты вінаваты, і за гэтае ты будзеш сядзець, пакуль не выбачышся. І проста ўсё, соплі, крык. Да, успаміны. Мы часам, дарэчы, таксама узгадваем пры ім. І ён таксама памятае, які ён быў злы ў той момант. Такія вось гадаванскія прышпілы. Так, я бегаў у футбол, ну яго нахер, цяпер калені балі. Ого! Нагою біў? Не, нагою не біў. За вуха цягаў. Вось гэта фізічны адзінае, што было. Вока паклаў на яе. Не дакажаш, Лёха. Не дакажаш. Так, ну нібы ўсё, што маглі, мы зрабілі. Я, дарэчы, не скінуў жа ж вугаль. Хаджу тут з гэтым вугалем у заплечніку. 15 кавалачкаў. Так, ўсё, што маглі, зрабілі. Хадзем, хаваемся. Сённяшнія дзеткі засудзілі б такое? А чаму? Згубілі да халеры хп, трэба будзе выпіць гарбаткі на ноч і лягаць спаць. Так, вось сюды палкі. Оп. Так, вось сюды, вось тут вугаль, ага. Увесь вугаль. Так, ведаеце, вось так гарбаткі, зараз і на 4 гадзінкі ляснемся на ложак, а яно хіляецца. Ой, што гэта ты? Не трэба. Ай, так, шкада. Ой, ну добра, ладно, уже за пару, так за пару. Треба буде собі адрабіць. А 2 гадзінкі спаць, слухаць, другая ноч запар мы без зяння. Так не цікава. Пашанцавала, што я не ў Канадзе. Ну, мабыць так. Мабыць так. Давай па гадзінцы паспім. Можа, хоць на нейкі час, на каротенькі.
няма нічога. Шкода, шкода. Ну не, ну гульня, ну... Ой. Ну вось я вось гэтага, дарэчы, баяўся, калі казаць пра выконванне задач гандляра, што, ну, зянне патрэбнае, каб ён з табой камунікаваў. Інакш ён проста не хоча з тобой размаўляць. Немагчыма галубамі карыстацца. Так, давай яшчэ вось так. І потым лягаем яшчэ на гадзінку. Так, я прастыў і не магу агучваць. Трагедыя. Гэта азначае, што ў цябе ёсць вымышаная лакацыя, якой трэба скарыстацца. Не можаш перакладаць, агучваць. Зрабі штосьці іншае. Так. А, там быў маленечкі кавалачак, трэба яго з'есці спачатку. Цябе гляджу, глядзі. Яно, глядзенне на мяне, майго стрыма, яно ж не прымушае цябе адмаўляцца ад нечага іншага. Хайдзем на тую хату, якая там незалутана ў нас стаіць. Што яшчэ рабіць тут? Трэба падумаць. Вядома, што можна яшчэ... Мы ж хацелі яшчэ зрабіць яшчэ адзін паход туды. Каб вынесці вугаль, яшчэ адзін акумулятар і адрамантаваць. Давай. А чаму не? А давай адрамантуем. Тут скуры. Усё, пуста. Так. Пуста. Сюды мы не скидали штосьці? Жалуды, а тут гарбата. О, як гэта я... Так, тут у нас тканіна, правильно, тут пустая шафа. Сюды я нічога не скідаў, правда, то бок у нас правады і гэтак далей. Гэтага нічога няма. Вода ёсць, гарбата ёсць. 41-45, давай вось так, чакай. Так, а з ежаю як быць? Ежу прыйдзецца прыгатаваць там на месцы. Я спадзяюся толькі, што там таксама будуць нейкія гэтыя засцерагальнікі з дротам металічным гэтым правадамі. І мы сабе спакойна адрамантуем вежу. Веды нацэдзілі ваўкі. Так. Ваўкоў мы ўсіх забівалі. А ўжо там на месцы я сабе нейкі спажытак здабуду. Тым больш, што можна будзе сесці, мабыць, на маяку, правда? Чаму б і не? Чаму б нам не пераначаваць на маяку? Хто сказаў, што гэта плохая думка? Кепская думка. Мне падаецца выдатная думка. А што там у Канадзе? У Канадзе заканадаўства, якое вельмі аберагае дзяцей і не дазваляе рабіць. Да ў Швайцарыі той самае, дарэчы. Якое не дазваляе нават на зэдлік садзіць дзяцей і прымушаць іх крычаць, плакаць і ўсё такое. Лёха, які жудасны смайлік ты выкарыстаў, што гэта такое? Гэта ж персанаж з пілы, падаецца, так?
І ў Швейцарыі такое, так, у Швейцарыі таксама такое. Я, наколькі памятаю, магу памыляцца, што гэта Швейцарыя, Аўстрыя, я памятаю, што за ўвагу рабілі бацькам у садочку, таму што не тое, каб за ўвагу, а нават выклікалі бацькоў на размову, таму што дзіцяці распавяла настаўніцы, як яе караюць у хаце, тыпу там пасрацца б'юць і гэтак далей. Ну, калі давяраць маці, якая гэта распавядала, што тыпу у іх не практыкуецца гэта, то бок там дзяўчына гэтая малая нешта прыдумляла ў сэнсе таго, што перабольшвала. Вось, мабыць, недзе там, можа, хтосьці хлопнуў, а яна там распавядала, што яе сотнямі збіваюць у хаце. Карацей. І ўсё. Бацькоў выклікалі на размову, туды-сюды паразмаўлялі. І давялі ім, што калі такое будзе практыкавацца сістэматычна, там 2-3 разы, то падымуць пытанне пра тое, каб забраць дзіцяці. Жах потым, як Максім такія павырастаюць. Сапраўды жудасная будучыня. Калі ўсе будуць такія, як я. Я не хачу жыць у гэтай будучыні. Ведаеш? Дакідаюць нейкія падпіскі ў Твіча. Я падумаў, што можа гэта нейкі канал. Вось гэтага каточка... гэта не каточак, гэта той самы чалік. Я недзе бачу ўжо. Будучыня цябе не пытаецца. Я ведаю. Але я шчыра веру ў тое, што будучыня павінна ведаць маё меркаванне на гэты конт, ведаеш, таму я выказваюся. Варвай нешта выдаў там ад Лепуса. А гэта Ральф, я так разумею. Так, мы амаль што змерзлі. Трэба будзе пагрэцца, заскочыць. Тут будзе першы у нас падвал, правда ж? Добрае надвор'е для шпацыру. Трохі прахалодна, але... Мне падалося ці не? Нехта брахаў. Ці гэта вада так плёскалася аб крыгу? Не, хутчэй за ўсё вада, бо я трэці раз ужо пачуў гэты гук. Так, я правяраў акумулятар каля гэтай машыны ці не? Правяраў, тут няма. Ох, сонейка, шыкоўна. Можна распаліць вогнішча, нарабіць сабе паходняў, каб не вытрачаць. Гэты ліхтарам. Толькі пазнаходзіць дровы, якія я сабраў. Падаецца. Так, там была драўніна. Я памятаю, што там была драўніна. Лёў, давай. Увогуле няма ніякіх дроў. Та ты шо? Без сякеры не зберу. Вось гэтую галінку можна разадраць.
паскудавы як. Можа, хто тоне, трэба выратаваць. Ніхто тут не тоне. А і ваўкі не тонуць, і гэтыя, слухай, я бачу, як алені заскокваюць па калена ў ваду, нічога ім не гэтае з імі не робіцца. Такая ўжо гульня. Давай палку. Зараз мы сабе што зробім? Гарачай гарбаткі, я так разумею, а ўсё астатняе разбяром на паходні. Ось так. Размяшчаем бляшанку. А ў бляшанцы мы сабе гатуем звычайную гарбатку, мабыць. Я думаю, што так. Так. І вось гэта разбяром. Бачыце, толькі 2 правады. Наколькі я памятаю, там патрэбна 3 ці колькі. Так, ну такія сабе бляха-паходні. Слухайце, неяк час праляцеў гэты, ўжо 12 гадзіна ў мяне. А я нібы толькі стрыміць пачаў. Так, усё. Ну давай, 9 паходняў. Пакацелі. Пагуляй па лёдзе. Не буду. Я ведаю, што адбудзецца. Так што не рай мне такога. Так, у нас яшчэ адна палка маецца. Але няблага было б мець 2-3. Прапыласосілі, бляха, ўсю мапу гэту пераходную. Усё сабралі. Так, мы ж там на месцы, калі бадзяліся, я памятаю, вось першыню на гэтым кітабойным заводзе, я знаходзіў там гэтыя правады. Правда ж, было такое? Засцерагальнікі, пуста-пуста. Так, я яшчэ... Чакай, я яшчэ не працую, а ўжо заебаўся. Гэта нармалёвы стан. Будь якога чалавека, асабліва пасля вакацыяў. Гэта як мае быць, ведаеш. Калі па-іншаму, то гэта ўжо хвароба. Так, галоўнае не праўтыкаць Аўрору, бо зноў будзе 10 дзён чакання. Не, дарэчы, 10 дзён наўрад ці. Таму што гэтая яна часцей у нас тут. Я заўважаў, што прыблізна раз на 5 дзён перапыначкі яно робіць гэта ззянне. Вось калі такія вось, як зараз 2 дні ўжо без ззяння, то звычайна вось, можа быць, нават і сёння будзе, дарэчы, таму што яно так неяк максімум 5 дзён у нас была. Можа, гэта я памыляюся, вядома, але адчуванне нібы плюс-мінус такое. Вось недзе так. Во.
Не. Я походню подпаливаю. Курва! Паскудная бляха. Так, головне весело співати. Я показував пісюн. АВРВ. Про пісюни. Але ж ти, бляха, любиш хвалитися своїми гэтымі пісюнами. Так, то процяглой серой стромов, то пісюнами, то яшчэ што падобнае. Грымер, ты выжрала всю малину, дзяўчынка, так што медведь то ваўкі ссуцца па кутах. От страху, слухай, сапраўды. Мы уже всю ежу позбирали, ягоды. Просто адціснули любую магчымасць ім спажываць іншае апроч мяса. І пакуль што яны запалоханыя, вось, хаваюцца ад нас. Перачытай яшчэ раз. Так. Ты выжрала ўсю мапу, дзяўчына. Так што ведьмі та ваўкі ссуцца па кутах ад страху. Ну, так, а я ж не так прачытаў яе. Калі так, то, мабыць, гэта выключна простое, што вось гэты вось моўны апарат не надта добра працуем. А, усю маліну выжрала. Я зразумеў. Усю мапу. А, ну так, про маліну, сапраўды, все ягоды. Усю мапу, так. Выбачайце, сапраўды, ты правы. Маеш рацию. О, блядь. Ну давай. Давай, ёпта, подыходь. Говно. Давай. Зараз ён будзе скакаць па гэтых вось. Я ж кажу, будзе скакаць, бляха, я... Добра, што ў сраку яму прастрэліў. Так, я туды не пайду, потому што там драпежнікі, ўсё гэта, тут бяспечней. Бяспечней, тут лёгка. Прыйшоў у той канец, усё на гэтым. Страла ў сраку. Працуе як хэдшот. Для мужчынскай асобы так. Гэта 100%. Адразу бачна, дзед фанат танкаў. Адразу аформіў прабіццё. Ты забыўся дадаць артавод яшчэ. Таму што менавіта яны сабе паводзяць як прыхільнікі атак ззаду. Дзе там гэтае, во. Падпісаны на канал Фрэнка з ЗША, ён столяр. Заікаецца, завёў канал для барацьбы з цым дэфектам мовы. Красаўчык. Вядомы красаўчык. А ён, атрымліваецца, працуе па... Так, чакайце, мне трэба агледзецца. Бо, калі што, з мядзведзем асабліва не пажартуеш. А вось, атрымліваецца, ён... Гэты моўны дэфект, ён зніжаецца, калі... Ці то контент робіць, ці то як у кіно. Калі, памятаеце пра караля, там было нешта такое. Кароль кажа, нешта так называлася гэтае кіно. Дарэчы, добрае. Дзе кароль размаўляў добра, без заікання, калі размаўляў і сябе не чуўшы у навушніках там. І такім чынам выпраўляў гэты дэфект. Нешта такое, king speech, так. Прамова караля, можна так перакласці. Так, мы зараз скотчем адрамантуем вежу, то бок нам трэба знайсці яшчэ... Так, гэта ж ваўчыныя сляды.
Нам треба знести проводи і застерагальнікі, якія тут будуць. А ваўка гэтага мы потым ужо прыжучым. Во! Выдатна, так. І давай сюды. Wonder if I can drop any of this gear. Металабрухт яшчэ. Халера, я забыўся, што металабрухт патрэбны для рамонту. Ого, Стримаченко, дзякую величезний дари. Усім рейдерам вітаначки щире, дякую величезне. Що цікавого у вас там було, во що гуляли? Дримір король каже усім пізда, і більш немає дефекту. Може і такое бути щире. Я не сустракав, але може бути. Не виключено. Ми гэтку магчымасць выключаць не будем. Так, застерагальнікі. А про металабрухт я забыўся. Трэба будзе, мабыць, распілаваць нешта. А, ты там выйш, ну вы. Мы ж тут не збіралі яго. Я не памятаю, каб ён быў. Можа, нейкія там дзверы. А ножовка засталася там, бля. Пілять! Мы ж не ўзялі з сабой ножовку. Каб я за... Ось, ну, бля, ну... Так, як кажуць, дурной галаве ногам покоя не дае. Правда? Ось так, а мы нам придется, бляха, шароёбиться тут. 50 разов. Простое, что идиот. А чему я идиот? А чему я идиот? Усё. Так, ну, мы то и запхнули. Значит, только металлобрухт застался, правда? Тут усё пусто. Нічога не знойдем. Трэба сюды, калі мы павернемся за чым мы павернемся? Вось за гэтым акумулятарам. Там мы возьмем тады у гэтым выпадку сабе ножовку. Сюды. Попилуем, потому что литерально засталося только разобраться с металлобрухтом. Новичок, витанки. Тропика 6 было. Короче, вы развивали империю, диктатуру. Як атрымалася зрабіць кубінскі аналог? Ну як побудував комунізм у тропіках? Во-во-во. Знак питання забув поставити. Я мяркую, що усі зрозуміли, що ти мав на увазі не стерження, ці шок. Ось так зробимо спочатку. Оп. Побігли. Так, ну медведика немає, добре. Пойдем назад. Нечто затягнуло у нас усё тут. Вона була лагідна диктатура без комуністів, гэта як? В сенсі, тропіка без комунізму? Быць не може. А ідея якая була? Давай простей, на якую суму ти нагрев геоїв, які вірив до марксизму кукалдизму? Гучить як м'ясна каша без м'яса. А комунізм хіба не про гэта? Тобі кажуть, каша з м'ясом, а там м'яса нема.
Мне падаецца, менавіта так яно і выглядае і гучыць. I'm not sure I can carry much more. Та що ти ниєш, бабцю? Тягні просто, як плуг. О, до речі, во, ще соль. Ось, усё, до конца пячоры зараз зацягнем. Это у нас приблизно ўжо будзе 10 кіляў, здаецца, гэтай солі, правда? А тут уже у гэтай шахце сабралі. А, мы ў той сабралі шахце, ну нічога. Оп, шикардос. Кашелёт, то есть над трупом, правда? На дворі шиковне для шпациру отрималося у нас. If I can drop any of this gear. Ти все скуголиш, все тобі тяжко. Заплечника пронули тяжко, без заплечнику тяжко. Шурши давай. Шурши ляфам. Так, 12-17. Я не разумею, чому розраби не дали механізм випарування солі з морської води. На загадковому озері багато морської води. На загадковому озері морська вода, що? Ні, там же солодкая вода, неправда? А, на шаши так. На шаши вельми шмат, правда. Тут ты маеш рацыю, на шашы є да халеры. Да і на гэтай лакацыі ж да халеры таксама ёсць доступ да мора. Так. Другі акумулятор прыязджае ўжо на гэтую базку. This bag is getting kind of heavy. Вось так. Не забыцца толькі, калі пойдзем за трэцім, узяць з сабой ножовачку. Якая на бабця. Якая ёсць, кажа Вадим. Якая бабця. А што ты лічыш, я па маладухах спецыяліст? Не. Калі я дзед, то я на бабця. Так, до речі, заўважце, мы ў той час у завіруху ішлі,
колькі ў нас было гэтых калорый і вады. Мы ўжо да гэтага часу папілі, а тут мы ўсё ідзем, ды ідзем і ідзем. І піць не хочацца, есці яна не патрабуе. О, бляха, які перарасход у нас калорыяў і вады, калі мы супраціўляемся ветру і холаду моцнаму. Там сцёгна, усім сцёгна. Так, пасційна такія ваги цягнуць, то жарка кабета, а не бабця. Дарэчы, Вадзім, ведаеш, як кабетаў у горадні называлі? Бо я з горадні, калі што, у Беларусі кабета гэта прастытутка. Хаця з польскай кабета гэта жанчына. Ось так ось. Гэта ўсё, што вам трэба ведаць пра тое, як беларускія палякі градзенскія Not sure I can carry much more. адносіліся, ставіліся да поляк, якія прыязджалі падчас вось міжваеннага перыяду. І салон урода... Не, ну салон урода гэта, ведаеш, ужо проста з польскай пераклад выключна, што урода гэта прыгажосць. Вось, тут нічога. Так, два значэння. У нас кабета то проста жонка. Ну так, як у Польшчы. Вось. І прынамсі проста ў беларускай не выкарыстоўваюць кабета. Але ось такі сэнс заклалі для дзяўчын, якія прыязджалі ў горадню, бо горадня што вялікі горад па памерах польскіх, нават у міжваенны перыяд быў. Вось. І таму прычапілася такое, што вось кабеты маецца на ўвазе прастытуткі. Можа, на заработкі прыязджалі, хто іх ведае, гэтыя кабеты з Польшчы у свой час. Історычна дуже погано місцеві до мігрантів, чарлакантів адносіліся. Ну так. Ну, про гэта і размова, што ведаеш, паколькі горадзін, ён жа ж, па-перша, многанацыянальны, у ім у свой час было траціна гэта габрэяў. У нас дасюль яшчэ стаіць сінагога іудаісцкая у горадзе. Вось, і частка, і другая частка гэта былі непасрэдна палякі, якія сабе атаясамлівалі з польскасцю сваёй каталікі. Вось, і таксама была нейкая там прыгаршня расейцаў, ну і беларусы, як трэцяя па велічыні. Гэта калі мы кажам пра міжваенны перыяд. Вось такая склалася статыстыка ў той час. Так, нам трэба нейкае ціхае месца, дзе б нам не зазьмула паходню, а мы сабе праспаліліся. А ў прынцыпе, навошта, я нават не разумею. Я далей пайду без паходні да самой базы. Нічога страшнага ў гэтым няма. В нас на захадзе цей эпітэт здзебольшага выкарыстоўваюць. Сур'ёзна? О, гэта тыпу асноўна, а не жонка, то бок не жанчына, дзеўчына. А, дарэчы, вось яшчэ такі моўны цікавы момант, што палякі, напрыклад, у якасці вось гэтай тэрміну шлюха, яны ж кажуць дзівка, так? У свой час у Беларусі дзеўка. Гэта проста дзеўчына. Дзеўка-дзеўчына. Ніхто дзівка, так, дзеўкамі не называў прашмандовак. Ось. Яны ў сваю чаргу нашых беларусак, так можна сказаць, маглі называць. Бачыце? Але ў адказ атрымалі, што кабета асацыявана ў горадні з прастытуцыяй. Мабыць, у адказ. Я, напрыклад, так, чакаю, у нас, калі ў 14-м вайна пачалася, нават да украінцаў з Донбасу не душа добра ставіліся. Не, ну гэта зразумела, ну... Тут бачыш, я лічу, што гэта выпадак, які адбіўся ў памяці людзей, ён проста праз тое, што гэты канфлікт захаду і усходу Украіны
Ён жа ж падтрымліваўся яшчэ савецкай уладай, што яны гэты канфлікт падмацоўвалі заўсёды, нібы чуткамі, нібы нейкімі выпадкамі, якія вычвалі і гэтак далей. Гэта толькі праз гэта, праз прынамсі гэта вось на мой погляд прапаганда, як ты не круці, як ты не аглядай з якога боку гэтае стаўленне, толькі як прапагандонскае гэта нагнятанне, націсканне на гэтыя болевыя кропкі я і не назову. Сепаратюгі, так, менавіта вось гэтыя сепаратныя настроі, каб яны падмацоўвалі гэтае пастаянна. Чаму я кажу пра Савецкі Саюз? Таму што у мяне ж, я ж не быў ва ўкраіне, я толькі адзін раз ці два у дзяцінстве сваім яшчэ недзе там у 89-90. Вось, і другі раз гэта ўжо быў, я быў дарослым, я з дзецьмі ездзіў у Крым. 12 ці 11 год, я ўжо не памятаю дакладна, а можа 13, халяра яго ведае. Вось, ды карацей гэтае, пра што я ўвогуле? Карацей, у мяне доступу да сітуацыі ўнутранай украінскай у мяне няма, але ёсць перасяленцы, якія з Украіны ў Беларусь прыязджалі, вось, яшчэ ў савецкія часы. Яны пра гэта мне распавядалі, што вось стаўленне такое напружанае. Я сабе у галаве адклаў, што гэта ўсё падмацоўвалі менавіта савецкай улады. Гэта сепаратызм, так бы мовіць. А той самае, дарэчы, увесь доўгі вельмі час было з заходняй Беларуссю і з усходняй. Таму што дзе-нідзе, але ва ўсходніх людзях я чуў такое, што на захадзе жывуць палякі. Тыпу, а горад Гродно ўвогуле польскі. Я такі, што, бля, ебанутыя ці што? Ну, натуральна. Якім гэта чынам? Так, був такий наратив про людей з Донбасу. Я, наприклад, з'їбав з городу міста, тому що переселенці з Донбасу приїхали, було стрімно жити в тим районі, у которому я народився. Ніщо собі. Ось гэта тебе притиснуло. Ви слухайте, ніводного драпежника досі ще немає. Цікаво. Ми зламали гульню, мені подається. Просто. Я ж кажу, гульня сказала, ти заєбав просто лупендить їх, я не тільки народжаються, а ти їх одразу душиш. Я тобі більше ніводного не дам. Складаний контингент, здебільшого він інформує зараз думку про Україну у Європі. Узаемное баданне словамі. Ну, не, гэта ведаеш, у чым прышпіл, мне падаецца менавіта гэтай сітуацыі, калі мы распавядаем пра кабету ці дзеўку. Вось, ён хутчэй не наўмыснае, а нейкае падсвядомае выдаванне вонкі свайго меркавання, то бок калі людзі спрабуюць неяк гэтае прыхаваць, але пры гэтым пры ўсім нейкую не пагрозу агучыць, а грабаванне, хутчэй вось так вось, грабаванне вось ці пагарджанне гэтым чалавекам, ты выкарыстоўваеш даволі распаўсюджанае слова перад гэтым чалавекам, каб ён не здагадваўся пра ягоны натуральны сэнс. Вось, але ў сваёй суполцы унутранай вось сэнс троху іншы. Ну і адпаведна праз гэта вось такое абмен вось гэтымі грэблівасцю. Вось гэтай грэблівасцю нейкі атрымліваецца. Неяк так.
Ну, мы хутка. У гэты раз, бачыце, яшчэ вечар. Мы ўжо павярнуліся з... Як яго... А, ну мы павярнуліся, я забыўся ўзяць гэты... вугаль. Няхай. Гэта не страшна. Дзе ён тут будзе, вон. Так, і я сюды закіну... Сюды ці лепей сюды? Сюды, мабыць, лепей. Starving. Вось гэтыя рэчы. Вось так. Жанчына кажа, што яна есці хоча. Падзем. З'ем у кавала чагосьці. Колькі там калорыяў было? 5? Так, у нас засталось толькі 2 кавалачкі мяса мядзвежага. Ну, дзеўка у нас також неадназначна гучыць, такі сабе легкаважнасць. Во, бачыш? А у нас гэта, вось адкуль бярэцца вельмі часта ў беларусаў, калі яны, дарэчы, часта ўжываюць беларускую мову, можна пошуць дзеўка-дзеўчына. Гэта з казкі народнай пра чорта. Пра тое, як ён заляцаўся да адной дзяўчыны ў вёсцы, выскокваў з калодзежу і казаў: дзеўка-дзеўчына, выходзь за мяне замуж. Вось. Даволі папулярная казка, я не ведаю, камусьці, можа, ў дзяцінстве распавядалі яе ці не. Але яна мне вельмі падабаецца. Яна менавіта характарызуе, што можа камусьці падасца дзіўным, але вось проста уявіць сабе, што казка была складзеная прыблізна у 19-м, мабыць, а можа і раней стагоддзі. Вось, яна паказвае ўвесь характар беларускай жанчыны. Дзеўчыны, якая нават супраць чорта, дзякуючы не фізічнай сіле, а перавазе ў розуме, перамагала чорта. У вас, дарэчы, ж таксама было, чакай, вось гэты міф пра дзіканьку, памятаеце, у Гоголя? Ён жа ж перапісаў. У вас таксама там было, што дзеўчына хітрая, і нават чорта перахітрыць можа. Вось, і тое самае і ў нас было. Чакайце. Паслухаць, каб не было гэтага бляха косалапага. Лёха, што там такое? Чакай, знаеш, што ў мяне дуже шакуе? У Швайцарыі дуже багато украинцаў, які з'ехалі за кордон. Так. Як і я, дуже пазітыўна ставляцца да балота. О, бля. А што за... Ніхуя сабе. Ты зараз сур'ёзна ці як гэта кажуць, рофліш? Таму што, ну... Я, па-першае, не чуў такога, шчыра кажу, як я. Але... Ну, іншых крыніцтваў у меня няма, апроч таго, што я, напрыклад, назіраю ці фолоўлю за кімсьці там. Так, і мяне не зовсім зразумела, на які яны і жывуць у ЕС, а не паехалі на балота. Ну, гэта ўвогуле на нейкі наратыв, як у гэтых жа ж расейцаў. Ведаеш, у нас некаторыя таксама вось гэты момант ловяць, так званы вайб. Вось. Мне трапілася блогерка не так давно. Падпісаўся ў інстаграме, яна ў Бельгіі жыве, яна вось троліць гэтых чарцей, якія жывуць на захадзе. Вось, і заўвагі ёй робяць, што яна вось беларуская, не саромеецца рабіць контент беларускаю, трасянкаю, просто нават такую жудасную, натуральна жудасную трасянкаю, але, ну, робяць гэта з гумарам. Вось, і яны ёй робяць заўвагі, тыпу, ты давай па-нармалёваму, па-расейску, альбо просто забі зяпу сваю, крышыш тут на нас, вось, гэтыя хлеб трусіш. А яна іх называе... Ой, дзякую за фолоу. Налеснікаў, мабыць, жанчына, яна з чырвонымі майткамі пастаянна робяць гэтыя здзекі. Шыкоўныя. Вот.
Яна іх называе, ну вось гэты вось немцы, якія русікі, ці аўстрыйцы, якія русікі, яна іх называе так лагодненька, так, карацей, прышпільна. Ой, яна шыкоўная, шэдэўр, так. Я згодны з табой, Вожык, яна проста шыкоўная. Мне яна вельмі падабаецца. Але трасянка ў яе шыкоўная, яшчэ да гэтага ўсяго. Казадойчы, кідай спасылку? Ашалець, як я табе скіну спасылку, бо я ж інстаграмом карыстаюсь на мабілцы, а тут мы у дэсктопе сядзім. Я не ведаю ВРВ, як скінуць гэта. Зараз напишу. Во, Вожык напіша зараз. Дзякую велічэзна табе. Хачу яе пачуць. Зараз пачуеш. Так, давайте схаваемся, зараз пагрэемся крыху і скінем усё, што пазнаходзілі. Там яшчэ жалуды трэба гэта падрыхтаваць. Так, першае, давай гэта збіраем. У Twitch, пліз, кажуць, Вожачак, калі табе даслаў дзеду ў Discord. Ух, бляха, ўсё складана. Даслаў дзеду ў Discord, халера. І у мяне проста гульня у Windows Mode, мне трэба зараз знайсці яго. Ага, я зараз Discord... Ой, Вожык, ёп твою мать. Калі Discord запускаеш, ён адразу паказвае, што я зараз гуляю. А ў мяне працоўны чат адзін ёсць з адным з гэтых заказчыкаў маіх. Так, капіяваць. Twitch. Вось так, хлопцы, вам на Twitch. Так, Вожык, я адразу сыходжу. Каб раптам заказчык не заўважыў мой, што я гуляюся у працоўныя гадзіны. Яму-то пахіраў, бо я ў яго ўсё ж такі на парт-тайм. Вось, але кідаць ўсё роўна гэтае. Выглядае не, як гэта, не шляхетна, не тое, а вось каб не... Ну, карацей, неэтычна. Гэта неэтычна. Калі працоўная гадзіна, а мы гуляемся. Так, усё. Жалуды давай. Чаму кінуць? А чаму кінуць толькі ёсць? Чаму кінуць? Таму што іх вось тут і разрабляць. Во. І гэта. О, граммарнацык. Вітаначкі. О, дарэчы, он таксама скінуў. Вожык, гэта ты на Твічы? Усё зламаў. Гэта у тебя? У цябе такі вось нік? Якую жудасць. Божухна, я на Твічы. Чаму не Вожык? Вожык, ён же ж такі добры. Так, усё, 4 нейкія ёсць гэтыя. Ну, я. Так, усё, мы давайте лягаць спаць. Няма чаго тут бадзяцца. Давайте будем чакаць. Яшчэ толькі бахну мяса. Не будем чакаць тут гэтага. Оп. Можна, дарэчы, ведаеце, што паколькі мы тут сидзімо, во, у нас 10 кіляў ёсць, можна вады прыперці, бо у нас там вады не шмат ужо засталося. Падзем, сходзім. Так, а мінусы, якія мінусы? Чакайце, там яшчэ дрымер нешта даслаў. Зараз. Палку падбяру толькі. Трэба паглядзець, ці бяспечна ўсё, ці можа нейкія ваўкі павылазілі.
Бо мусіць павылазіць ужо, я чакаю, не дачакаюся іх. Добра, хадзем. А на Твиче модерація є, і за токсичність таку в перматчі відлітають такі болотні, а ось на наших платформах немає такої модерації. Так, у нас такої на укрстрімах, коли сиджу на укрстрімах, а якщо стрім дублює стрімер на TikTok, там болотні дрістають на стріми за те, що стрім українською. Ну, у мене таке було на початку. На початку, це я так відомо сказав, цікаво, 1,5 года у мене таке було на каналі, ошивалися постійно гэтыя зетніки, і нешта яны стихлі, дякую Богу, уже апошнія паўгады амаль. І за гэтыя паўгады, мабыць, толькі адзін нехта з'явіўся з такім пытаннем, плюс-мінус падобным. Вось. А дагэтуль было штомесяц просто не адчапляліся з нейкімі ідыёцкімі пытаннямі, чаму так, а не так. Так, дзяка Пипі за адключений інтернет. Слухай, може бути. Може бути, слухай, сапраўды з гэтым звязана было плюс-мінус. Яно ж было акурат такі недзе ў гэты момант, правда ж? Паўгады таму. Так. I'm not sure I can carry much more. Ну і пайшлі паціху дамоў. Так, спыняй стрым, усе пабеглі ў Інстаграм. Не, яшчэ літаральна 20 хвілін і ўсё на гэтым. Мабыць, ведаеце, даже нават не 20 хвілін. Вось зараз будзе ноч, мы пераспім, вось, і альбо мы атрымаем замову, альбо мы проста правядзем гэтую ноч і раніцу прачнемся. Я на гэтым завяршу стрым, таму што трэба рабіць ужо свае справы. Вось, там нічога пільнага, але трэба дарабіць. Вось, тым больш, што яшчэ будзе мід даволі хутка, а там уже за малым трэба будзе ехаць у школу. Так што, так, я роблю з цього тому, що ім не стрими не видає, їм треба хештег уводиться українська-білоруська, каб знайти стрими і прийти спитати, чому не болотної мови стримиш. Ні, Дремер, трохи не так. Я, принаймсі, глядячи на свої покази, на статистику по Ютубі, я не ведаю, як статистику збирається на Твічі, але на Ютубі я гляжу, відсочую, тому що мені Ютуб більш важний, тому що вельми мало контенту там білоруського, і ось заради гэтага і ўсё і пачаў. І крацей, на гэта звяртаю увагу, YouTube паскуда рэкамендуе беларускі контент, калі ў мяне нават ніводнага слова няма расійскую у гэтых тегах, у апісанні стрэму і гэтак далей, гэтак далей. Усё роўна рэкамендуе на расійскую прастору. То бок я памятаю, што глядзеў апошні раз 64% было рэкамендацыі на расійскі бок. Вось табе гэты і адказ. Ну, можа на Твічы па-іншаму неяк працуе, але наколькі я ведаю, на Твічы таксама ёсць рэкамендацыі, праўда, нейкая там староначка, дзе ты націскаеш, і ён табе рэкамендую паводле тваіх падпісак, фоловаў нейкі контент. Вось, а ў Ютубе гэта ж прасцей, гэта проста стужка твая. Стужка тваіх цікавасцяў. І яно ім трапляе туды, яны заходзяць і ахуеваюць, таму што як гэта імперія рушыцца. Вось на вачах маіх руйнуецца. Трэба ратаваць імперію, бо нейкі блогер беларускамоўны надта небяспечны. Просто ачмурэць які небяспечны. Так ужо баяцца. Але гэта проста не ў сэнсе таго, што баяцца. Я ж разумею абсалютна, што гэта проста непрыняццё іншых культур, іншых моў, якое проста на бягучы момант абсалютна ясна робіцца
амаль што фашысцкай ідэі нейкай. Дзе бутэлька? Трынаццаць літрыкаў яшчэ. Падаецца, я там ніхера роўна не паставіў. Давай я так вось скіну. Дзе яна будзе, гэтая вада? 6. Потым падумаў. Так, і як я абажаю на Фейсбукасе масквічы троліць за іх прысутнасць у трэці Ютуб і Фейсбук, асабліва афармляе скаргі. Ну, можа і такое быць. Так, дзе мой ложак? Во. Лягаем спаць, як і ў минулыя разы. Дзед, што ты звычайна кажаш на заяву, а ў нас две дзяржаўныя мовы. Мне ж падаецца, мы ўжо разважалі на гэты конт пры цябе. Але пытанне для мяне... Блядь, ізноўку няма. Для мяне відавочнае, ніякіх дзвюх дзяржаўных моў. Беларуская, толькі беларуская. Калі камусьці патрэбна расейская, калі камусьці дзесьці, калісьці будзе настолькі некамфортна жыць у Беларусі, дзе дзяржаўная мова будзе беларуская, то, выбачаюся, ёсць Расія, дзе табе задаволяць усе твае патрэбы наконт расейскай мовы. Давай, прачынайся. Нарэшце. Вадим, бачыш, не 10 дзён, 4 дні. I'm here. Here's what I got on board. Давай, што ў цябе ёсць? Тут мука, тут соль. Тут кніжку нават прапаную нейкую. Каб цябе ліха падрала. Так, вось гэта я хачу. Блядь, ну тут 2,25 паліва для лямп. Давай мы accept. А як, чакай, а чаму? А як яго выдзелі? Эй. Let me go over it with you. А чаму не выбіраецца? Блядь, адзінку трэба зрабіць. Усё. I'm done. Дёшава бярэ, а што ёсць яшчэ дзешэўшае? Сур'ёзна, Вадим? Гэта было не дзешовае? Не, но мне рэцэпты ў любым выпадку патрэбны. Патлумачу пазіцыю, чаму толькі адна мова мусіць быць дзяржаўная? Таму што наяўнасць другой мовы як следкуе з гісторыі. Гэта не маі нейкія там забабоны, выбачаюся, ці штосьці падобнае. А гэта выключна пагрозлівае становішча. Вось. Таму мяне, напрыклад, хвалюе стан беларускай мовы. Мяне хвалюе тое, што адбылося ў 90-е з прыходам Лукашэнкі. Мяне хвалюе то, які мы маем сёння вынік пры гэтым прусім. Хай заткнуцца, прабачце мяне велічэзны, тыя, хто кажа, што нічога кепскага не адбылося, але адбылося. Вось, калі на 72% насельніцтва табе ў 91-м годзе, 90-м годзе кажа, я хачу дзяржаўную беларускую, а прыйшоў чорт, які зрабіў у 96-м у парушэнні ўсіх правілаў і законаў яшчэ адную мову увёў, і мы маем такі стан, які мы маем, то, выбачаюся, вы не правыя, калі так думаеце, што гэта не шкодзіць мове. Яшчэ як шкодзіць. Таму толькі адна дзяржаўная. Ніхто не кажа пра тое, што будзе прыніжэнне, ніхто не кажа, што хтосьці будзе кагосьці прымушаць размаўляць беларускую. Нікалі. Будзе проста тэлебачанне, будзе радыё, будзе установы дзяржаўныя, якія будуць працаваць беларускую. Вымагаць ніхто не будзе, каб вы пісалі
заявы і гэтак далей беларускую, але адказы вы будзеце атрымліваць менавіта беларускую. Адукацыя беларуская, ну і гэтак далей. Вось маё меркаванне такое. Так, якщо ангельська буде, теж пізда беларускай мовы праз час. Можа быць, таму што мы у любым выпадку я лічу, што ведаеце, у мяне ў галаве ўжо даволі даўно нейкія абрысы гэтай тэорыі намаляваліся. Школу рэфармаваць такім чынам, каб беларуская мова была адзінай мовай, якая абавязкова для вывучэння. Потым ёсць яшчэ міжнародная мова, ангельская. Мы не кажам зараз пра наш рэгіён СНД. Мы кажам выключна свет, нас цікавіць. Гэта таксама мусіць быць абавязковая мова. Усе астатнія, украінская і суседскія мовы зараз бяром, украінская, польская, літоўская, латышская, расейская, апцыянальна. Нямецкая, французская, апцыянальна. Хочаш? Вывучай. Вось літаральна, хадзі, вывучай, можам аб'ядноўваць, тыпу, каб не ва ўсіх школах быў, напрыклад, настаўнік французскай, а ў нейкай адной, ведаеце, і вучні проста ходзяць у іншую школу, каб вывучаць французскую. Хочаш, вывучай. Кітайская тое самае. Хочаш, вывучай. Ніхто не забараняе, але беларускую як родную і ангельскую ты мусіш ведаць, таму што беларуская гэта твой свет, твой абсолютно нармалёвы стан як чалавека, як часткі нацыі, і ангельская як міжнародныя стасункі. Вось і ўсё. Так, мы паспалі. Дзе мы, курва? Мы яшчэ... Ужо раніца, правда? Так, ужо раніца. Усё, мы на гэтым скончым. А на наступным стрымы мы зноўку пачнем рыбаліць. 2,75. Вывышаюся, Вадзім, колькі часу будзе тапіць масла для лям? Гэта ж жосць. Так, мы 3 літры тапілі на мінулым стрымы. Нам спатрэбілася гадзінкі 1,5 недзе. Так, будзем далей тапіць. Нічога страшнага. Бачыш, мы вугаль прынеслі ўжо. Нам яго хопіць. Вось, там толькі жэрдыцца трэба будзе зрабіць, паглядзець, якім яны стане. Вось, і мяркую, што трэба будзе яшчэ зрабіць іх 3 штукі перад тым, як пачнем рабіць. Карацей, мы гэта ўсё разрулім. Ведаеце, дзе наша я не прападала. Мы паўсюль выжываем. Тут, дарэчы, няма металабрухту, прыйдзецца паліцу паліць. Затое, бачыце, бо немарна мы акумулятары прыцягнулі сюды. Так што ўсё выдатна. І у любым выпадку дзякую велічэзна, Вадзім, за карысныя саветы. Калі гэта быў яшчэ не дзешовае, то я яшчэ пагляджу іншае у такім выпадку. Там ты казаў мука. Чакай, я зараз чацік праскролю ўверх. Ты казаў мука. Штось яшчэ трэба браць. Там была мука, дарэчы, у гэты раз. Так. Гэта музыка была. Не бачу. Соль, мука. Соль, ты казаў. Соль. Во, там і соль была, да. Дзякуй велічэзны. Вось. Усім велічэзны дзякуй за прагляд ваш, за падабайкі, фолавы таксама, дарэчы. Так, у нас быў Містер Сі Волф UA, дзякуй велічэзна за тое, што падпісаўся. Вось, пойдзем у рэйд на твічы, як заўсёды. Хто у нас там за нашых шляхетных асоб? Ралеф, вядома. Давайце за спадара Ралефа. І, XCOM 2. Шыкоўная гульня, мне вельмі падабалася. Я гуляў доўга ў яе. Вось. Усё, як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. А мы пабачымся заўтра. Заўтра ў нас будзе Far Cry. Там у мяне для вас ёсць навіны. Так, апдейты. Так што будзе весела, я спадзяюся. Усё, усім пакуль.